Песней весны лебединою, скинувши зимние чары, шепчутся явор с калиною у сумной долине над яром. Листики зеленей хвалятся небу понятливой мовой, росами мыться раницей, пестятся солнцем полдневым. Заходом модны покорные с маткой землей отправляясь, тайно у ноженьку черную месяца взор выглядает. Слухаете смеха у русалчиных, лопоту крылья у ночницы, ветру повеву опьяншиных, плюс эту шклистой крыницы. Шуется музыка дивная у повестях сонных ямшаров. Тешится явор с калиною, скинувши зимние чары. Зеленели лаи, зацветали сады, с молодой своей я споткался тады. Ветер косы яе сплетал, сповевал, припадал до грудей, колыхал, напевал. Обнялись обзьёй, божьим сном поплыли удаль до солнца у двоих по зеленой земли, по кьятистым пути, полосой золотой, удаль до солнца у двоих, за одно с яснотой. Под огнистой зарой, над сивым курганом, заручались озьёй туманом и огнем, аж неизменная ночь наплыла, оплела, непроходной стеной помеж нами лягла. Молодую мою разлучили со мной, так расстался навек я с своею весной. Далекой нелегкой стяганой ходьбой под хвойкой высокой мы сели с тобой, як цар и царица, шурпаты нежатые сохи веры слянок, спал белый сплеснелый под шишками мох над темной крыницей. Насуша плетуша поузла дерьмяза, блещела несмело роса, як слеза на листьях лозовых. Короной зеленой дед бор потрясал и шумом задумом закон писал у неаданных словах. Нам молча, як ночей, мерцели огни, подгали мергали обгнившие пни, як варта на страже. И тихо сулихой стискался, плыл тень. За горы, за моры отходил наш день, минуты уже важил, уже клался на часе мрок сумнемы, и полночь на помощь по лохоти сны незначно подкликал. С-под сосны выносной ты устала, я устал. Над нами суками шум бор рогатал без памяти дико. Зайшло уже сонейко, тень лёгнагонейко, уедца туман сенажатей. Выйдешь, девчинка, выйди, голубка, у садик ко мне погулять. Хвилями шибкими у тени под липками час нам проходить и будет. Бачить будут зоры и месяц, бачить не будут нас люди. Касками тивными будут галинами липки шуметь девица. Будь приветливо петь соловейка, буду слугой, ты царицей. Радость утехами, под липок стрехами будзе нам доля в ночь гэту. Сэрцавы струны ударым каханням на зайздрасць цэламу свету. Выйдзеш, дзяўчынка, выйдзе, галубка, у садзік ка мне пагуляць. Ужо зайшло сонейка,
сей лёг на горника, уедца туманности нажатяй. Не хочу я жонки не с своей сторонки, як я богатейшей и як я мудрейшей. Я возьму такую, к якой любость чую, что меня полюбить, як себе самую. Будем с ею жить и долю хвалить, вести лад у хате, деток годовать. И так жить по праве, у доброй будем славе, покуль хаутуров нам злая смерть не справи. Як людки не бачу, не мило мне жить, и сохну, и плачу, и сон не бежит, и хатка не мила, врагами дружки, и свет, як могила, и ночкой деньки. Як людку улетел, забылся на все, и плач утек негде, и раем житё. Хоть полна хмар неба, свет и ясность одна, сам сыт и без хлеба, веселой душа. Забыты усе больки, что ходит со мной, усе хочется только быть с людкой красой. Кружовеньким щёчкам губами прильнуть и песня об людце на весь свет грымнуть. Грымнуть, притулиться до белых грудей, упиться, забыться на свет, на людей. Обними ты меня, молодая, обниманием горячим, огнистым, ды помчимся от краю до краю вольной думкой по свете тернистым. День веселый, мы с солнцем пекучим заискримся в небесном просторе, с ветром соколом души заручим, у пущу лес уплетем заговоры. В ночи сумной зоркой глянем на сады, на омшелые хаты, шары сон наведем заклинанием, вышлем роз бриллиантные у сваты. Узолотимся у светлые слезы, у слезы искры забранных загонов, снегом пухом зардимся у морозы, улетку кветкой заграем червоной. Одну песню день, ночка хай грае нам сиротам по свете тернистым. Обними ты меня, молодая, обниманием горячим, огнистым. Шлях. Каля шляху лес хилки, вёска, где лес и могилки. У вёсцы святлицей хатина, у хате с бабулей девчина. Там же поблизку стояла гэткая ж хатка без мала. Хлопец у хате жил с дедом, был той дзяўчыны суседом. Звали дзяўчыну Маланкой, хлопца шу клікалі Янкай. Зналіся з малку абое, знали і сёе, і тое. Кожны год цёплай вясною у полі шоў Янка з сахой. Ужаль Маланка снавала, целки сукала и ткала. Улетку кляпал хлопец коску, шоу лух косить за вёску. Сена дзяўчына сушила, не укужать потым ходила. Жыта ляшчыў ён у осень, або лучыну біў з сосен. Шла яна бульбу капаці, цілён часала ў хаце. Сані ён ладзіў зімою, ехал тишоу у лес с пилою. Часам яна у лес ходила, ці на таку молотила. Далей, не так уже далей. Янку кудысьці позвали, там посадили за штосьці, не отпустили и у гости. Болей яго я не бачу. Чу, что не вельми там скача,
Лишь так копая, волоча, ждучи усё сонейка у ночи. Ну, а дзяўчына, эх, что там, збаю колись об ёй потым. Люди ж казали, что Янка вельми любился с маланкой. Ты приди ко мне весною, кветкой приди, зацвети красой со мною, думку разбуди. Ты приди ко мне улетку, голосом приди, песней жнивной на палетку думку солоди. Ты приди ко мне зимою, сонником приди, давной каской золотою думку обуди. Ты приди ко мне в осень, зоркою приди, у свет далекий с шумом сосен думку поведи. Ты приди и на могилки кветкою приди, белой ручкой клен яхилки щиро посади. Ты приди. Над ракою спокою зацветала каліна, у сяле за ракою вырастала дзяўчына. Да зялёнай каліны прылятала зязюля, да дзяўчыны маліны удаваўся януля. Над ракой, дзе каліна, сенажаць церабілі, у сяле, дзе хлапчына, у паход затрубілі. Перастала каліна у цвяточкі ўбірацца, перастала дзяўчына з ненаглядным страчацца. Бедавала зязюля, што каліна не стала, бедавала матуля, што дзяўчына ўсыхала. Па рацэ гналі хвалі ўдалі галіны каліны. Людзі ў рэпцы шукалі самагубкі дзяўчыны. Над ракою спакою зацвіла зноў каліна, а ў зямельцы пад ёю спала наша дзяўчына. Як у лесе зацвіталі ліпы ды каліна, залатыя сны снавалі мы з табой, дзяўчына. Калыхаліся, шумелі вольныя бярозы, шапацелі, шалясцелі трысняі ды лозы. Як у жыце наліліся каласкі наіўна, сустрэліся, абняліся мы з табой, дзяўчына. Не хацелі, зіхацелі у пракосах косы, заміралі кветкі зелле, заміралі росы. Як даспела, счырванела ягада рабіна, у вокал глянулі нясмела мы з табой, дзяўчына. Верасы под листьем спали, бор зеленый гнулся, недзе пели у темной дали журавы да гуси. С тобою споткались у лесе, багун и чарнобель к нам слался, смеялся пушчар, а у смеси за тенем тень новый сновался. За нами, прад нами сновали павучныя, бледныя тені. Мяне у палац зазывалі, цябе у святыя працелі. Святая пастель небасхіла крывавай імглой заплывала. Пасады за ручальнай магілай пуціна сляпая хавала. Пуціна была, мы і тую згубілі, як лепей не знали, ці маем шукаць і старую, ці к новай блукацеся далей. Ты прыйшла ко мне тады, як звінелі халады, як сагнаў яловы плот, хох, які бегаў ля варот, і сагрэла ты мяне у палуцьме, у палусні, паня. Ты была, я пан. После знов зацвіў курган. Ад мяне пайшла тады, падганялі халады.
скрипом вив яловий плот, хохлик бігав ля ворот. К тобі, моя ноченька темна, і к вам, мої зореньки квітки, з поклоном йду непритомна, і клічу вас, клічу за свідки. Посвідчите, як мені тут мається у моїй одиноці недолі, як серце в грудях розривається, як плаче душа без подолі. Посвідчите там перед милою, як тут копаю я журбою, мо хоть над моєю могилою я отклик от милой почую. Тобі ж, брат мой ветер, звертаюся з закляттям присягой такою, на смерть і життя присягаюся, на щастя своє молодое. Милей мені яна і от соника, милей от моїх снов дятиних, от красок квятистого горника, от песень ясной соловьиных. Вот гэты заклён с заговорами, ты, ветру, мой шчыры дружача, дамчы к моей милой за горами и кинь ёй под ноги, хай бача. Сыйду со стежки я твоей, як тень з неведомого краю, хоть и не вырву уже с грудзей того, с чем жить и сил не маю. Судзіла доля мне сустрець тебе, як казку негадану, ды не судзіла доля мець потехи з гэтага жаданай. Прокляцце нейкае вісіць над лёсам марным і сірочым, ды рве і рве за ніцяй ніць, які я з шчасцем злучыць хочуць. Нявольнік дум сваіх і сноў, сябе самога раб няшчасны, я скрозь жыццё адзін сам шоў, у ціні не зазнаўшы яснай. Я думаў, што скаваў ўжо лёд мне ўсе жаданні і парывы, што дажыву я свой год па-свойму вольны і шчаслівы. Так думаў. Сталася не так. Душу збудзіла дзіўна з'ява, чагось жадаць пачаў бядак, штось згледзеў больш, як смерць і слава. Інакш забілася ў грудзях сляпое, прыспанае сэрца, змяніў на кветкі церні шлях і думаў, шчасце ка мне рвецца. Але здалося, гэта ўсё быў сон, а ява засталася. Надзеі зорка ў небыццё, як здань жывая, пранеслася. Зноў сам адзін, як блудны цень, з далёкай вырваны каметы. Ідзі, брыдзі, ноч і дзень, навек згубіўшы ўсе прасветы. Каб мог душу ўзяць, паказаць, каб мог сабе сам вырваць грудзі, тады б мо ты змагла паняць, чаго паняць не хочуць людзі. Тады б мо каменем цяжкім маёй душы не надзяліла, над сэрцам мела б жаль маім, ды і ўздыхнула б над магілай. Не глядзі на мяне, не глядзі, адыдзі, не чаруй так сабой і наяві і ў сні. Ты смяешся з мяне, дык ідзіш, не глядзі, бо замучыш, загубіш навекі мяне. Погляд вочай тваіх душу змучыў маю, праз яго я сябе не змагу аніяк. То я рвуся к табе, то як слуп той стаю, то жалею цябе, то кляну горка так. Ты ж не любіш мяне. Ты шукаешь других, туды пнеся, где звонять тукаты рубли. А что я тебе дам? Я ж бядней ад усіх, у бадзянні цяжкім живучи на земли. Беден я, дык чым я за тебе заплачу? Знаю, мало тебе души, сердца моего, ты за гроши себе продаси панічу. Будзеш блізкай яму, будзеш жонкай яго.
Будешь паняй жить, смачно есть, долго спать, шапки будет снимать пред тобой народ, а я буду терпеть и свой день проклинать, проклинать и тебе, и твой гэты погляд. Дык иди, не гляди, я боюся тебе, не моя ты теперь и не будешь моей. Дык иди, бо загубишь мяне и себе, бо кипить моя кровь, сердце рвется с грудей.